Усім прывітанне, пачынаем эфірны дзень на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікова, а моя сённяшняя госця медыяэкспертка Ірына Сідорская. Добры дзень, спадарыня Ірына. Добрый дзень. Сёння мы будзем размаўляць пра тое, чым жыве беларуская прапаганда напярэдадні выбараў. Спадарыня Ірына, я ведаю, што вы зрабілі цэлае даследаванне, якія наратывы фігуруюць і асноўныя ў прапагандзе былі і ёсць, так, цяпер, і што, якія можаце заўважыць асаблівасці, адметнасці гэтага ўсяго? Раскажыце, калі ласка. Дзякуй за запрашэнне. Так, зараз для прапаганды такі гарачы сезон, і яна выдае такія перлы і такія кейсы, якія мне, як даследчыцы, як выкладчыцы, ну, як бы я не магу прайсці міма іх, мне хочацца іх сабраць, прааналізаваць і нават зафіксаваць вось для наступных пакаленняў, вось як не трэба рабіць, і вось якія, на жаль, такія кейсы ў нас ёсць. Так, мы рабілі з калегамі невялікае даследаванне, як дзяржаўныя медыа беларускія вось у лістападзе, у снежні 24 года асвятлялі тэму выбараў і якія наратывы яны пры гэтым як бы канструявалі. Ну, было вельмі цікава, бо вось калі не робіш усё ж такі такога сістэматычнага даследавання, ну, мне здаецца, лепей думаеш пра прапаганду. Вось калі ты глядзіш на яе так эпізодамі, ну, як бы ты ўсё ж такі думаеш, што там, ну, працуюць неяк больш эфектыўна. А калі вось менавіта гэта рабіць сістэматычна, гэта накіравана, ну, як бы зусім такая карцінка, як бы вельмі такая сумная. Ну, па-першае, у выбарах няма ніякіх палітычных момантаў, няма ніякай палітычнай грамадскай дыскусіі, няма палітычнай барацьбы, а ёсць што заўгодна, але менавіта не вось гэтыя рэчы, пра якія я сказала. Зразумела, лістапад, снежань гэта былі яшчэ, ну, такі першыя этапы выбараў, калі была арганізацыйная праца, тэхнічная праца, але ўсё ж такі гэта час, калі мы, ну, акцэнтуем на розных варыянтах развіцця краіны, когда мы павінны абмяркоўваць розныя палітычныя накірункі, інтарэсы розных палітычных групаў, там іх каштоўнасці, патрэбы і гэтак далей. Нічога гэтага няма. У дзяржаўных медыа выбары гэта, па-першае, вось такі рытуал, рытуальнае дзейства, якое прыйшло яшчэ з Савецкага Саюза. Я маю на ўвазе, гэта значыць такое мерапрыемства, калі людзі там ранкам устаюць, апранаюцца і разам з сем'ямі ідуць на выбарчы участак, там яны аддаюць свае галасы, але потым яны ідуць у гэтат буфет, дзе ёсць там вось такія святочныя там пачастункі, можа па такой больш прыемнай цане, акрамя пачастункаў там ёсць што выпіць, а выбары становяцца такім легальнай нагодай для таго, каб выпіць. А, на жаль, праблема алкагалізму стаіць у Беларусі вельмі востра, толькі ўлады пра гэта не гавораць. І вось потым паслухаць можа нейкі канцэрт, нейкай там самадзейнасці, альбо можа хто з такіх больш цікавых артыстаў прыедзе, ну і потым яшчэ пагуляць па свайму раёну. Вось прыкладна пра гэта як бы гавораць дзяржаўныя медыа, калі асвятляюць шматлікія нарады па арганізацыі выбараў. Вось галоўнае, каб мясцовая ўлада, каб, значыць, таргоўля, каб школы, каб гэта самадзейнасць, каб яны былі падрыхтаваны. Ну і зразумела, каб там была бяспека, але я думаю, што гэта ўжо такі асобны момант. Скажу толькі пра тое, што дзяржаўныя медыа кожны раз гавораць, што ніякіх унутраных прычын для таго, каб як бы беспакоіцца пра бяспеку, няма. Што ўсе падтрымліваюць Александра Лукашэнку, усе падтрымліваюць дзеючы курс, але расслабляцца рана, бо вось гэтыя знешнія сілы
Вось, значыць, гэтыя беглыя разам значыць, гэтымі лялькаводамі, вось яны там не спяць, і ўся пагроза Беларусі у перыяд выбараў, яна можа быць толькі знешне. Вось, значыць, выбары гэта такое рытуальнае дзейства, а па-другое, выбары, вось гэта, мне здаецца, такога раней не было, альбо не было дакладна так яскрава прапісана, што выбары гэта як бы свяшчэнная неабходнасць для грамадзян, для тых, хто з'яўляецца сапраўдным патрыётам. Што вось калі ты сапраўдны патрыёт сваёй радзімы, ты абавязаны прыняць удзел у выбарах. І не проста прыйсці вось там, напрыклад, 26-го і прагаласаваць. Не, ты павінен актыўна падтрымліваць, там нейкія флешмобы, там такія, як надо, і гэтак далей. Ты павінен там размаўляць на гэтую тэму са сваімі калегамі, суседзямі, там сваякамі, там заахвочваць іх прыняць удзел у выбарах. І вось гэта менавіта крытэрый патрыятызму. А вось калі табе па любой прычыне чамусьці гэта не вельмі актуальна, тады, значыць, ты не сапраўдны патрыёт, ты не любіш сваю краіну, і як бы мы будзем рабіць высновы тады вось з такіх гэтых паводзін. Таму вось падсумоўваючы, у выбарах няма палітыкі, няма дыскусіі пра развіццё грамадства, а ёсць рытуальнае дзейства з буфетам, і ёсць дэманстрацыя патрыятызму і дэманстрацыя лаяльнасці дзеючай уладзе. Спадарыня Ірына, а вам не падаецца, што ўсё ж прапаганда крыху перастаралася з гэтымі всеми флешмобамі, з гэтым нада, з гэтымі ўсімі відэа, так, такімі у прымусова добраахвотным парадку? Наколькі яны ўсё ж дзейнічаюць на людзей, ці не раздражняюць яны? Вы ведаеце, што чтоб дакладна адказаць на гэтае вашае пытанне, усё ж таки трэба праводзіць даследаванне. Трэба праводзіць сацыялагічныя пытанні, там і колькасныя, і якасныя. Без гэтага ўсё ж таки я магу тады гаварыць толькі пра сваё ўражанне пра гэта, але яно можа быць памылковым. Але я скажу, што, канешне, ўсё ж таки прапаганда працуе не на результат, а на працэс. Результат прадказален. Зараз мы толькі там можам дыскутаваць, колькі працэнтаў атрымае Александр Лукашенко. 85, 95 і гэтак далей. Вось як бы ўся, альбо там хто будзе на другім месцы. Вось як бы ўся інтрыга гэтых выбараў. Тое, што падлічаць так, як патрэбна, тут у нікога няма сумненняў. Таму мне здаецца, што прапагандзе трэба паказаць, што яна працуе зараз. Што вось паказаць весь аб'ём, весь маштаб гэтай сваёй працы. І таму, калі яна і перабольшвае, добра, вось мы працуем, мы не сидзім склаўшы рукі, паглядзіце, мы як бы, якія мы карысныя. Яны зараз зарабляюць грошы, вось тая ж самая інфармацыя наконт Эйсмонта, які, значыць, вось для гэтых перадач яшчэ атрымлівае дадатковыя грошы. Як бы яны разглядаюць зараз гэты час, як час, у тым ліку для таго, каб заработаць дадатковыя грошы. Не толькі гэтыя бонусы у вачах тых, хто наверсе. Такія навагоднія ёлкі, так, карпаратыў, можна сказаць. На ваш погляд, як прапаганда адпрацоўвае так званых канкурентаў Лукашэнкі ў гэтай гонцы, так? Наколькі выгадна на іх фоне яны хочуць прадставіць самога Лукашэнку электарату? Мне здаецца, што іх амаль няма у публічнай медыйнай прасторы. Вось калі я гаварыла, што няма сапраўднай палітыкі, я мела на ўвазе, што там няма і
іншых кандыдатаў у прэзідэнты, акрамя Александра Лукашэнкі. Но нават ён фігуруе не як кандыдат, а як вось як бы беларускі лідар, як дзеючы прэзідэнт, што нават яму не трэба змагацца за то, каб стаць у наступны раз, каб быць выбраным. Таму пра іншых кандыдатаў зусім мала інфармацыі. Можа, трохі больш на экранах, бо ўсё ж такі там былі вось гэтыя дэбаты, альбо там, штосьці там можа у навінавых блоках, але, напрыклад, у тых же самых газетах наконт савецкай Беларусі іх зусім няма. І нават калі пра іх гавораць часцей за ўсё, як адрэагаваў Лукашенко на выступ таго ці іншага кандыдата. Вось, напрыклад, тое, што яму спадабаўся Сярожа Саранкоў, мне здаецца, пра гэта ўсе медыа сказалі, я не ўпэўнена, што хутчэй за ўсё гэта добра для Саранкова, і вось як бы ўсе аналітыкі гавораць, што на другім месцы павінен быць Гайдукевіч, але зараз, калі Лукашенко сказаў, што вось Сярожа Саранкоў лепей, можа, ён акажацца на другім месцы, паглядзім. Але тут таксама цікава, больш такія прыкметныя кандыдаты, гэта, канешне, Саранкоў і Канапацкая, а Хижняк, Гайдукевич, яны такія у гэты раз, я маю на ўвазе Гайдукевича, такія больш спакойныя, і такога нічога, такога цікавага, ад іх няма. Саранкоў, ён выконвае ролю такога ястраба, такога камуніста, пра якіх, мне здаецца, што вось я яшчэ ў савецкія часы, калі была дзяўчынка, я, можа, ў нейкіх кніжках чытала, што вось у 20-е, 30-е гады 20-го стагоддзя былі такія камуністы. Я такіх ніколі ў жыцці не бачыла. Тым больш не бачыў іх Саранкоў, якому, мне здаецца, 41 год, даволі малады чалавек і вырас ужо дакладна не пры камунізме. Аднак ён столькі гаварыў пра тое, што не павінна быць, напрыклад, платнай медыцыны, платнай адукацыі, што наогул усе, прыватныя прадпрыемствы трэба нацыяналізаваць, што трэба ўвесці цэнзуру, што трэба ставіць помнікі Сталіну, што трэба, зрабіць нашмат больш складанай працэдуру разводаў. Ён таксама, вось як і Лукашенко, вельмі незадаволены беларусамі. Ён многа разоў гаварыў пра тое, што беларусы нейкія разбэшчаныя, знаходзяцца зараз у маральным крызісе. Мне вось незразумела, як гэта стасуецца з 30 гадамі праўлення Лукашэнкі, а беларусы, у маральным крызісе. Гэта не зусім зразумела. Але вось ён выступае такім ястрабам, што на яго фоне нават Лукашенко з яго праграмай, а праграма ж у яго наогул такая, пра тое, што вось трэба дамаўляцца, ён выглядае значна больш такім прывабным для вось чалавека, які, не цікавіцца палітыкай. Канапацкая, пра гэта шмат гаварылі, пра тое, што яна павінна паказаць, што ёсць апазіцыя ў Беларусі, акрамя таго, што яна яшчэ і жанчына, і трэба паказаць, што ў нас ёсць гендерная роўнасць, што, глядзіце, і жанчыны, балатуюцца на гэты пост. Але мне здаецца, у дэбатах яе так размазалі, менавіта як апазіцыянерку, і вось я прагназую, што хутчэй за ўсё менавіта яна зойме апошняе месца, вось каб паказаць, што ідэі апазіцыі не папулярны у беларускім грамадстве, нават у выкананні Канапацкай, і што жанчына дакладна яшчэ не можа быць прэзідэнтам у Беларусі, Беларусь да гэтага не саспела.
Я нагадаю, сябры, што наша госця сёння Ірына Сідорская, медыяэкспертка, і мы размаўляем пра тое, чым жыве беларуская прапаганда напярэдадні выбараў. Спадарыня Ірына, як вось на фоне кандыдатаў адрозніваецца Лукашенко, як яго падае прапаганда? Вось гэтыя ўсе наратывы пра змену ўлады, якія вельмі часта паўтараюцца, паказваюцца. Гэта тое, што хоча пачуць людзі, то бок яны гавораць тое, што хочуць пачуць людзі. Я, може, пачну з першай паловы вашага пытання. Ну, Лукашенко дакладна паказваецца ў двух аспектах. Па-першае, ён паказваецца ў дзяржаўнай прапагандзе менавіта як лідар, бесспорны лідар гэтага выбарчага працэса. Вось нагадаю пра гэтыя там 1 600 000 подпісаў, якія, значыць, яго давераныя асобы як быццам сабралі ўжо даўно, і як бы, ну, можна было б спыніцца на гэтым, але не, мы будзем збіраць далей, бо трэба, значыць, людзям даць магчымасць выказацца, а выказацца гэта падтрымаць. Ну, вось такую усеагульную, усенародную падтрымку Лукашэнкі, гэта такі адзін з галоўных наратываў, якія ёсць. А па-другое, ён паказваецца, і вось гэта мне таксама здаецца больш такі новы тренд, альбо больш карэктна гаварыць пра тое, што раней гэты тренд не быў такім выразным, усё ж такі прапаганда саромілася, а зараз, мне здаецца, яна, ну, даволі актыўна будуе той самы культ асобы, ну, якога пасля вось Сталіна, напрыклад, у савецкія часы не было, і на самой справе вось усе гэтыя савецкія кіраўнікі, партыйныя кіраўнікі, яны стараліся гэтага пазбягаць. А вось зараз вось менавіта пра тое, што Лукашенко гэта выключная, ну, нейкая такая фенаменальная асоба, вось гэта ідзе кожны раз. Ну, вось, напрыклад, там Лукашенко у чарговы раз выказаўся наконт жанчын. І мало таго, што ён сказаў, што жанчына, значыць, не паспела, грамадства не саспела, каб жанчына была прэзідэнтам Беларусі, ён жа сказаў, што прэзідэнтамі не становяцца, прэзідэнтамі нараджаюцца. І вось як бы яго прэс-служба, галоўнае інфармацыйнае агенцтва Белта, там іншыя дзяржаўныя медыа, яны ўсё гэта актыўна транслявалі. Ну што гэта, як не прыкмета такога, ну, вельмі адкрытага культа асобы. А потым у дзяржаўных медыа было шмат як бы думак простых людзей, якія як быццам, ну, вось бачылі там дзесьці на вуліцы стол, дзе збіраюць подпісы за Александра Лукашэнку, і вось яны падыходзілі самі і як бы гаварылі, што гэта выключны прэзідэнт, што іншага быць не можа, што гэта самы лепшы прэзідэнт наогул у свеце. Ну, і вось там былі такія фразы, што у мяне адзін прэзідэнт, іншага мне не трэба. А адно было вельмі такое цікавае выказванне, жанчына, прычым яе імя і прозвішча было, яна гаворыць вось таксама, што Лукашенко выключная постаць у беларускай, значыць, гісторыі, і што ніякага іншага прэзідэнта ёй не патрэбна, а у каго іншая думка, так ёсць іншыя краіны. Вось як пазіцыянуюцца выбары. Альбо ты падтрымліваеш таго, каго трэба падтрымліваць, а калі ты гэтага не робіш, ну, вось ёсць іншыя краіны. Пакуль яшчэ як бы мяжа не зачынена, вось, значыць, у цябе такі толькі варыянт. І вось так, людзі, якія не падтрымліваюць, яны аб'яўляюцца не патрыётамі, яны аб'яўляюцца ворагамі, чужынцамі, ну, і як бы вось яны не ўпісваюцца ў гэтае беларускае грамадства. Вот што датычыць вашай другой паловы вашага пытання, я думаю, што гэта хутчэй, ну, гэта моя думка, што хутчэй гэта Лукашенко прагаворвае для сябе. Гэта тыя словы, якія ён сам, ну, пачаў якімсьці чынам абдумваць, і вось як бы ён як быццам разумее, што калісьці гэта адбудзецца, і вось ён іх прагаворвае перш за ўсё для самога сябе. Я не думаю, што Лукашенко асабліва прыслухоўваецца для грамадскага меркавання.
Для мяне вось тут крытэрый яго чарговыя заявы пра жанчын, бо зразумела, гэта не знаходзіць падтрымкі ў беларускім грамадстве. Але ён кожны раз гэта прагаворвае. Таму гэта для мяне прыкмета, што не моцна яго хвалюе, што там думае беларускае грамадства. Але вось для сябе разуменне таго, што ўсё ж такі ён, як і любы іншы чалавек, не вечны. І калісьці ўсё ж такі гэта змена будзе, ну ён пра гэта гаворыць. А з іншага боку, вось зараз думаю, ўсё ж такі так, штосьці, напэўна, для грамадства, але гэта тыя абяцанні, якія не здзейсняцца ў бліжэйшы час, калі чаго-небудзь незвычайнага не здарыцца. Гэта як бы, ну, вось такія намёкі, што вось калі вы хочаце, вы як бы пра гэта падумаеце і уцешцеся гэтым, але я ж вам нічога не абяцаў, я так наогул як бы размаўляю. Спадарыня Ірына, а як вы думаеце, чаму ў гэтай усёй гісторыі вялікую ролю стаў іграць Мікалай Лукашенка? Чаму яго так прапагандуюць гэтым разам? Чаму ён хедлайнер, можна сказаць, вось гэтага ўсяго руху? Ну, таксама, напэўна, некалькі прычын. Па-першае, я думаю, што асабліва як бы вось гэтых паплечнікаў, прыхільнікаў папулярных, такіх жа як бы не так і шмат. Там кожны чалавек як бы важны. Ну, хто на самой справе, вот каго мы з такіх цікавых, паважаных, знаных людзей вось можам як бы разглядаць менавіта як такога шчырага паплечніка Лукашэнку. Мне здаецца, амаль нікога, і як бы любая новая фігура, гэта будзе добра. Па-другое, ну, ўсё ж такі Лукашенко давярае, мне здаецца, сваёй сям'і больш, чым як бы чужым людзям. Гэта зразумела. Ён вельмі любіць Колю, ён увесь час гэта дэманструе. Ён можа там любіць яго больш, чым там іншых родных у сваёй сям'і. Ну, я гэта гавару менавіта вось з яго знешніх паводзін, як ён паводзіць сябе, як ён гаворыць пра Колю і гэтак далей. Ён любіць, давярае. Усё ж такі Коля таксама ўжо дарослы чалавек, яму 20 гадоў, гэта ўжо не той хлопчык, ну, які мог там гуляць толькі ролю такога піяр-інструмента, такую, ну, пасіўную ролю. А зараз гэта малады чалавек, які, ну, як бы можа штосьці сказаць, ну, і як бы ён гэта гаворыць, ён гэта робіць. Ну, і я думаю, што ўсё ж такі, вось калі мы раней як бы думалі, ну, не тое, што мы пра гэта задумваліся, але ўсё ж такі думалі, што Коля можа выбіраць, па якой дарозе ён пойдзе, то зараз, мне здаецца, ён, ну, як бы выбраў ісці па бацькавай дарозе. І ён пра гэта актыўна гаворыць, і ён разумее, што ў яго таксама ёсць канкурэнцыя, у яго ёсць там старэйшыя браты, гэтак далей. І ён гаворыць, што я цябе вельмі люблю, я цябе вельмі паважаю, і нават вось не так, я люблю і паважаю цябе болей, чым хтосьці іншы. Вось, мне здаецца, гэта менавіта ў яго словах вельмі важна. Бо калі сын гаворыць бацьку, што любіць і паважаюць, гэта норма, гэта добра, гэта, ну, як бы так павінна быць. А вось калі ён гаворыць, што я цябе разумею, паважаю і люблю, і я падобны на цябе больш, чым іншыя, ну, мне здаецца, што гэта амаль такая палітычная заява вось гэтага яшчэ вельмі маладога чалавека. Але Лукашэнку гэта вельмі выгадна, я думаю, таму што мы, ну, што мы завём яго дзедам, пазначаем яго як лідара пазаўчорашняга дня, гаворым пра тое, што ён не разумее сучаснае жыццё, вось рэальнасць, што ён жыве там у нейкіх вось, не ведаю, 70-х годах 20-го стагоддзя, гэтак далей. А вось тут такі малады чалавек,
і адукаваны малады чалавек, які там ведае некалькі замежных моў, які бачыў усё ж таки свет, які там наогул меў там лепшую адукацыю, якая была магчыма ў Беларусі. І вось ён гаворыць, што мой бацька ўсё робіць правільна. Гэта як бы пацверджанне таго, што вось глядзіце, моладзь, ёй таксама падабаецца тое, што робіць Лукашенко. Таму вось ваша крытыка яго як лідара пазаўчорашняга дня, яна як бы вось і не зусім вартая таго. Дарэчы, вось новымі героямі беларускай прапаганды сталі блогеры-мільённікі. Наколькі спрацоўвае стаўка вось гэтая на іх, як вы лічыце? Вось таксама я думаю, што вось усе пытанні, якія тычацца, як спрацоўвае прапаганда, яны ўсё ж таки патрабуюць асобных даследаванняў менавіта гэтай аўдыторыі прапаганды. Мы зараз як бы вельмі абмежаваны ў такіх даследаваннях і можам гаварыць толькі, як працуе прапаганда. Але не можам, напрыклад, сказаць, з якім эфектам, без спецыяльных даследаванняў. Але я разумею, чаму як бы такая ўвага ўдзяляецца гэтым блогерам. Пра гэта наогул даўно ўжо гаварылася. Як бы і так ужо гэта вельмі адсталі у выкарыстанні блогерскага рэсурсу, вось адстаў рэжым ад мейнстрыма. У той же России, напрыклад, блогеры былі там пастаўлены на супрацоўніцтва з рэжымам у пачатку, напэўна, 2000-х гадоў. А з іншага боку, я думаю, што рэжым вельмі баіцца усялякай нават не тое, што не сагласаванай з ім актыўнасці, а не ініцыіруемай ім актыўнасці. Вось на самой справе ён вельмі баіцца гэтай самадзейнасці, гэтых грамадзянскіх і нават асабістых ініцыятыў. Калі людзі пачынаюць штосьці рабіць, альбо там размаўляць з вялікай аўдыторыяй без як бы згоды з дзяржавай, без сагласавання з дзяржавай. Я нават не думаю, што самі па сабе частка гэтых блогераў такія небяспечныя для рэжыму. Нічога небяспечнага яны не гавораць, бо як бы яны разумеюць, у якіх умовах яны зараз жывуць. Але наогул тое, што яны гавораць самі без сагласавання, вось гэта, мне здаецца, вельмі ўладу раздражняе. І гэта, на маю думку, датычыць не толькі блогераў, а шмат якіх грамадзянскіх ініцыятыў і гэтак далей. Тыя ж, напрыклад, феміністкі, child-free, квір-людзі. Вось як бы што яны могуць, але яны самастойныя. І гэта вось такім аўтарытарна-таталітарным рэжымам вельмі не падабаецца. Яны хочуць усіх вось выстраіць, і каб усе рабілі цэнтралізавана тое, што загадала ўлада. Спадарыня Ірына, давайте вернемся яшчэ да адной тэмы, якая вельмі хвалявала прапаганду ў апошні час. Гэта выбары ў ЗША і ўласна персона Дональда Трампа. Я памятаю, што на пачатку былі вялікія спадзевы на Трампа, так, і добрыя розныя меркаванні пра яго гучалі. А тут пасля інаўгурацыі у ім расчараваўся Александр Лукашенко. І цікава, як вы лічыце, як цяпер будзе падаваць вось гэтую ўсю гісторыю амерыканскую беларуская прапаганда? Ці будзе гэта нейкім чынам адзначана ў рыторыцы? Я думаю, што для прапаганды як бы сёння гаварыць адно, а заўтра зусім іншае, гэта зусім не праблема. Гэта якраз такая якасная рыса прапаганды. Вось як бы там журналісты ў якасных медыа, гэта яны, гавораць адно і тое ж. А прапаганда, яна сёння адно, заўтра другое, паслязаўтра трэцяе. Таму тое,
што вось, напрыклад, я згодная, гэта было, што спачатку як бы вельмі чакалі Трампа і гэта не утойвалі. Зараз вось як бы Лукашенко разачараваны інаўгурацыі, але ніхто не ведае, што будзе там заўтра і послезаўтра. І Лукашенко можа не толькі адзін раз змяніць сваё стаўленне да Трампа, а можа змяняць яго як бы, ну вось столькі, сколькі як бы ён будзе кіраўніком дзяржавы, Трамп будзе кіраўніком дзяржавы і гэтак далей. Але з іншага боку, ну як бы у чымсьці я тут і разумею беларускую прапаганду, бо з адміністрацыяй Трампа на самой справе будзе вельмі складана. Гэта такая непрадказальная адміністрацыя, і непрадказальны перш за ўсё сам Трамп. Ён чалавек настрою на самой справе, ён чалавек не інстытутаў, не правілаў, ён такі харызматык, які як бы з аднаго боку мае сваю ўласную думку, з іншага боку ён прыслухоўваецца, але толькі да тых, значыць, каго ён лічыць вартым такога даверу, а ён атачыў сябе зараз вялікай колькасцю непрафесіяналаў у палітыцы, і ён можа мяняць сваё меркаванне па шматлікіх пытаннях і мяняць кардынальна. Вось, напрыклад, там Байден, там, альбо там Камала Харрис, калі б яна выйграла, яны там маглі не падабацца Лукашенку і яго адміністрацыі, але яны былі прадказальнымі. Вось у іх былі свае прынцыпы, каштоўнасці, чырвоныя лініі, у іх былі там свае галоўныя пытанні, і зразумела было прыкладна, як яны сябе будуць паводзіць. І да гэтага можна было, ну, больш-менш адаптавацца. А вось Трамп, ён будзе такую хаатычную палітыку, мне здаецца, рэалізоўваць, і да гэтага складана. То есть, з аднаго боку, ён можа гаварыць, што там, не ведаю, што там Путін гэта вялікі чалавек, а там Расія вялікая краіна, і трэба іх паважаць, а на наступны дзень ён можа сказаць так, што Путін, ты забіваеш сваю краіну, вайну трэба, значыць, спыняць, вось менавіта сёння, і гэтак далей. Гэта, канешне, не падабаецца там ні Лукашенку, ні Пуціну, гэта зразумела. Ну, і тут яшчэ можна ж успомніць, што на першым сроке Трампа у Лукашэнкі было чым пахваліцца менавіта ў кантактах з амерыканскай адміністрацыяй. Таму у яго былі пэўныя спадзевы. Але ці, значыць, будуць яны рэалізоўвацца ў гэты срок, вялікае пытанне, ну, я думаю, што хутчэй, што не. Гаспадарыня Ірына тут у каментарах узгадваюць пра нядаўняе інтэрв'ю, якое Ксенія Сабчак узяла ў Рыгора Азаронка. Вось, на ваш погляд, які месседж у гэтага інтэрв'ю, для каго яно было? І ёсць такія меркаванні, што кшталту Сабчак зрабіла Азаронка, альбо нават Азаронак зрабіў Сабчак у гэтым інтэрв'ю. Вось якое у вас уражанне засталося? Ну, таксама я не ведаю дакладна, якія мэты былі перад Ксеніяй Сабчак, але вось на маю думку, я думаю, ёй патрэбна было гэтае інтэрв'ю. Яна ўсё ж такі, ну, сапсавала свой імідж дакладна і ўжо так даволі даўно, а яна ўсё ж такі памкнецца да таго, каб у яе быў такі універсальны імідж, каб яе прымалі за сваю, у тым ліку, ну, праціўнікі Пуціна, тыя людзі, якія лічаць сябе там апазіцыі, альбо ліберальных поглядаў, дэмакратычных поглядаў і гэтак далей. І вось калі, мне здаецца, Ксенія Сабчак зрабіла інтэрв'ю з Раманам Пратасевічам, яно было вельмі дрэнна ўспрынята. Прычым, ну, зразумела, не толькі беларускай аўдыторыі, для нас гэта зразумела, але было як бы яе галоўнай аўдыторыі, вот тымі рускімі, не толькі там хорошымі рускімі, але ўсё ж такі больш, ну, дакладна не прыхільнікамі Пуціна, якія жывуць там у вялікіх расійскіх гарадах, якія маюць добрую адукацыю, якія там сярэдні клас складаюць і гэтак далей.
І мне здаецца, што вось зараз, ну вось я даже нават гляджу, у каго яшчэ яна брала інтэрв'ю вось у апошні час. Яна, напрыклад, брала інтэрв'ю у Кацярыны Шульман, брала яшчэ вось у такіх менавіта хорошых рускіх, ну вось і як бы і размаўляла з імі на раўных. Вось мне здаецца, яна хоча зараз паказаць, што яна і для гэтай часткі свая. І ў гэтым сэнсе інтэрв'ю з Азаронкам яно як бы паказвала, што як быццам Сабчак на светлым баку, як быццам яна на правільным баку. Ну, у параўнанні з Азаронкам гэта не складана, мне здаецца, для амаль любога чалавека, бо тое, што на самой справе ён там гаварыў, ну гэта за межамі нейкага здаровага сэнсу, нейкіх, ну наогул вось успрыняцця звычайнага чалавека. Таму я думаю, ну і яна ўсё ж такі, яна такая вельмі, я б сказала бы, працавітая, яна трымае нос паверху. Яна, калі брала інтэрв'ю у Пратасевіча і вось як бы падумала пра тое, што можна ўзяць і ў Азаронка, яна як бы гэта адразу зрабіла. Яны ж бралі, гэта ж было зразумела, ну недзе яшчэ тады яны гаварылі, што яшчэ не ведаюць, хто пераможа у выбарах у Злучаных Штатах. Таму гэта быў альбо там канец кастрычніка, альбо самы пачатак лістапада і гэтак далей. Ну вось яна гэта адпрацавала. Чаму яна выклала гэта інтэрв'ю менавіта за некалькі дзён да выбараў? Ну, таксама, можа, яна пра гэта падумала, але гэта рызыкоўна для яе, бо ўсё ж такі Азаронак жа гаварыў не толькі пра сябе, ён паказваў сутнасць улады, ён паказваў сутнасць улады Лукашэнкі і паказваў яе, ну, з вельмі такога непрыемнага боку. Вось яшчэ раз, звычайны чалавек, які нават можа хоча, каб нейкі кіраўнік вырашаў за яго усе праблемы, но ўсё ж такі дакладна не хоча такой дыктатуры, не хоча вось гэтых чырвона-карычневых і, ну вось такім чынам. Спадарыня Ірына, нам трэба заканчваць, але ў нас загаловак да нашага відэа тычыцца учорашняга, здаецца, сюжэта ў прапагандзе з Васілём Верамейчыкам, былым ваяром палка Кастуся Каліноўскага, так? І там такі наратыў, што Украіна збіраецца паўтарыць Курск у Беларусі. Вось чаму, на ваш погляд, перад выбарамі пачалі яшчэ і рабіць падобныя ўкіды, якія тычацца менавіта бяспекі краіны? Ну, я думаю, што вось з чаго я пачынала ў самым пачатку, што зараз прапаганда працуе на 100%, а можа там і на 110%, і ўсе там інфармацыйныя нагоды яна адпрацоўвае максімальна. І вось хапілі яны Верамейчыка, ну, значыць, трэба з ім адпрацаваць таксама. І перад выбарамі гэта вельмі дарэчы. І вось менавіта нават пра тое, што я толькі што гаварыла пра Азаронка, ну гэта вось як бы аргумент за дзеючую ўладу, што паглядзіце, якія, значыць, пагрозы Беларусі, як, значыць, гэтыя ворагі не дрэмлюць, вось што мы будзем рабіць без Александра Рыгоровича, зразумела, ён нам вельмі як бы патрэбен. Але ўсё ж такі я не вельмі хацела б менавіта абмяркоўваць вось гэтыя інтэрв'ю, якія дакладна бяруцца пад прымусам, і людзі гавораць, ну, тое, што яны могуць, каб, можа, там захаваць сваё жыццё, каб захаваць сваё здароўе. І вось калі я гаварыла, што інтэрв'ю Пратасевіча Сабчак было ўспрынята вельмі дрэнна, ну, тым больш інтэрв'ю якая брала Гладкая, вось таксама магу паўтарыць свае словы, гэта павінна быць у падручніках па журналістыцы, як ні ў коім разе не павінны журналісты паступаць. Гэта вось тое, што, ну, заслугоўвае толькі паразы, толькі
знявагі і ну нават вось гэтага чалавек, які так як бы сябе паводзіць прафесійна, не можа называцца журналістам. Што ж, дзякую вялікі, спадарыня Ірына. Я нагадаю, што госцяй сённяшняга жывога эфіру стала медыаэкспертка Ірына Сідорская. У нас праз 20 хвілін пачнецца, зараз скажу што, здаецца, у нас будзе ідэя X, а пасля яе у наш эфір завітаюць Валер Кавалеўскі, Павел Баркоўскі, Олег Кулеша. Будзе багаты эфірны дзень, так што заставайцеся сябры з Еўрарадыё і дзякуй за ўвагу. Дзякую яшчэ раз, спадарыня Ірына. Дзякуй за запрашэнне.